Казкі на ноч – гэта адзін з праектаў камернага музычнага тэатра «Амадэй энд Ко». Мастацкі кіраўнік калектыву Ірына Лой заўжды любіла бацькавыя аповеды перад сном. Таму, калі ў Беларусі пачаўся каранавірус, тэатр «Амадэй энд Ко» падтрымаў гледачоў менавіта праз захапляльныя расказы. Когда мы перешли в онлайн-формат, открыли для себя вариант сказок на ночь, у нас было несколько целей. Это в первую очередь поддержать людей, наших слушателей, поднять им настроение. Кроме того, нам хотелось еще показать музыку и музыкантов с другой стороны. Каждый из наших сказочников делится именно тем, что для него важнее всего. Кожная казка займае не больш як паўгадзіны. За гэты час артысты тэатра «Амадэй энд Ко» выконваюць любімыя музычныя ці літаратурныя творы ды распавядаюць пра іх гісторыю. Напрыклад, адну са сваіх казак Ірына Лой прысвяціла драме Астроўскага «Беспасажніца». Лжоте. Я любви искала и не нашла. На меня смотрели и смотрят, как на забаву. У пастаноўках «Амадэй энд Ко» выступаюць артысты вялікага і музычнага тэатраў, а таксама выкладчыкі і студэнты Акадэміі мастацтваў. Калектыў перадусім працуе над музыкай, што ў Беларусі амаль не гучала, і камернымі відамі оперы. Существует целый огромный пласт музыкального искусства, в частности оперы, который у нас в Беларуси никаким образом не раскрыт. Это белорусская опера XVIII века, XIX века. Вся эта музыка, все эти театральные постановки требуют именно камерного формата. Ко всему этому хотелось бы приобщить нашего слушателя. Казкі ад камернага музычнага тэатра «Амадэй энд Ко» глядзяць у Беларусі, Расіі, Германіі, Даніі, ЗША і Таджикістане. Жывыя трансляцыі аповедаў можна ўбачыць у інстаграме тэатра штодня о 20-й гадзіне. Таксама «Амадэй энд Ко» плануе спектакль-канцэрт 7 ліпеня.